Вечір, калі співає душа. На сцені Палаца культури чыгуначнікаў адбылася доўгачаканая канцэртная праграма «Тэнарысімі». Гэта маштабны міжнародны праект Гомельскай абласной філармоніі з удзелам знакамітых артыстаў Расіі, Ізраіля і Украіны. Праграму склалі творы самых розных і, на першы погляд, несумяшчальных жанраў. Вераніка Варашыліна працягне. На творчым рахунку эстрадна-сімфанічнага аркестра імя Юрыя Васілеўскага Гомельскай абласной філармоніі нямала смелых праектаў. Яны даюць жыццё неардынарным артыстычным саюзам і вядуць да супрацоўніцтва з замежнымі музычнымі калектывамі. У новым канцэртным сезоне такім яркім творчым падарункам для слухачоў стаў міжнародны праект «Тэнарысімі». Ён аб'яднаў на адной сцэне высокапрафесійных гомельскіх музыкантаў і сусветна вядомых артыстаў. У суправаджэнні аркестра выступіў знакаміты оперны спявак ізраільскі Паваротті Яўген Шапавал. Канцэртную праграму таксама ўпрыгожаў залаты голас опернай сцэны Украіны Уладзіслаў Гарай. Спецыяльны госць вечара – расійскі спявак і кампазітар Віктар Чайка. У выкананні запрошаных артыстаў гучалі пранікнёныя музычныя творы на самых розных мовах. Аднак яны не патрабавалі перакладу, бо ўспрымаліся душой і сэрцам. Канцэртная праграма ўвабрала ў сябе творы самых розных жанраў – оперныя ары, рускія рамансы, класічныя кампазіцыі і сучасныя эстрадныя хіты. Многія з іх падаваліся ў арыгінальнай аранжыроўцы, выконваліся дуэтамі і трыо. «Тэнарысімі» – гэта своеасаблівы творчы эксперымент, які спалучыў разнастайнасць музычных стыляў, высокапрафесійнае выкананне нумароў і бліскучы гумар. Акадэмічныя канцэрты, на мой взгляд, немножко скучнаваты, а эстрадныя сильно серьезные. Мы вам сейчас принесем искру, вас поднимем на какую-то невообразимую высоту. Мне нравится, когда это все приходит легко, с юмором. Юмор вообще очень, очень ценен. И самоирония, и ирония, и все, что с этим присуще. Вы сразу поняли, что что-то мы должны идти по пути веселого, легкого, искрометного концерта. Я думаю, у нас получится. Маштабны міжнародны праект «Тэнарысімі» сапраўды атрымаўся вельмі неардынарным і запамінальным. Гомель стаў адпраўной кропкай гэтага паспяховага музычнага эксперыменту, які мае ўсе шансы на далейшы працяг. Я надеюсь, что мы, может быть, или повторим этот концерт когда-нибудь, или прокатим этот концерт по Беларуси. Это, собственно, и была моя мечта, потому что я вырос и родился в Барановичах, в Беларуси, до 18 лет жил именно здесь. И вот пришло время, наверное, вернуться на родину и вернуться так, чтобы услышали и зрители, и слушатели услышали то, что нам хочется им донести. Мы надеемся, что мы проведем еще множество концертов с этим замечательным оркестром и с Гомельской филармонией. Может быть, что-то добавим, может быть, что-то еще более интересное, но обязательно очень хочется сделать это еще раз и еще раз. Вероника Варашилина, Яуген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».